Бадым. Вітанки, вітанки. Треба трошки розпівочки. Вітанки, вітанки. Вітанки, вітанки. Так. Стрим пайшов, бачу. Чатик працює, бачу. Ова! Можна по красе рухаться в космос. Где мы там скончили, я не памятаю, зараз будем разбираться. А, мы у Power Plants, здається. Мы, здається, для реактора. Там мы расфигарили двух технопатов. Зараз будем наново обшукивать эту локацию. А, мы уже не каля реактора, уже трошки в іншому місці. До речі, приблизно тут мы могли б уже скончить, лiterально скончить гульню, тому що можна, у нас есть... А, яшчэ няма двух ключей, які б дозволили нам всю станцию выбухнуть. Гэта будзе ў будучым. Але мы вырашылі, што мы не будзем просто знішчаць усе наши напрацоўкі. Мы вырашылі, што мы будзем рабіць слушна. Мы будем ратаваць усе навуковыя даследаванні. Хто там стогне? А, тут кого, ось тут така. Ось цяпер тебе можна ремонтануть, тому що мне трэба пахіліцца. Дякую. Все, здаецца, полутана. Так, а зараз, як я і казав, ми пойдем у космос. Фішка ў тым, што ў нас там ёсць пэўныя дзверы, у якіх дагэтуль мы можам бачыць нейрамоды. Тыя нейрамоды, якія мы, здаецца, ўжо залуталі. Я хачу залецець туды нанова і праверыць, ці гэтыя нейрамоды просто заглючылі, заанамаліліся, ці сапраўды яны там все яшчэ ёсць. Гэта цікавае пытанне, якое я хачу даследаваць. Усё ж такі наяўнасць маркераў моцна сапсавала для мяне гульню. Калі калі-небудзь мы будзем яе перапраходзіць, я ад самага пачатка вырублю ўсе маркеры, так будзе нашмат цікавей. Дзень добрый. Кинетычны удар. О, глядзіце. Вітанкі, вітанкі. А ты чаму такі пашкоджаны? Хе-хе-хе. Стоямба, куды паляцеў? Тебе залутаць трэба. Дзякую. Так, вось. Тут у нас афіцыйны выхад, а дзесьці непадалёк ёсць прабіты корпус. Вось, здаецца, тамака. У які можна просто уляцець. Мы тады там падбіралі лекі для Михаілы. Там ёйны кабінет.
І там жа мы падбіралі гэтыя самыя стаемба нейрамоды. Вось бачыце, тут у нас кабінетик, які мы ўжо залуталі. Вось, калі падляціць да гэтай бляха, глядзіце, мы залуталі, але як заўжды штосьці прапусцілі. Вось, сметніца палутаная. Тутака ўсё прачытанае. Ну, бачыце, ўсё прачытанае. А вось тую палічку я неяк прапусціў. Давайте, дарэчы, канчаткова прамацуем наш залаты пісталет. Ну, яшчэ не канчаткова. Яшчэ 2 трэба. І у нас будзе супер залаты пісталет. Дарэчы, ён пашкоджаны, бачце як. Бляха, а што з нашай зброяй? Чаму яна такая разбітая? Добра, што зазірнуў. Так, вось тутака мы надойчы сюды заходзілі, глядзелі праз шкло сюды, і тутака літаральна лётаюць гэтыя халера нейрамоды. Зараз тут ні халера няма. То бок, тое, што мы бачым праз шкло, насамрэч проста зрокавая анамалія. Непрыемная анамалія, таму што яна шонайменш двойчы прымусіла мяне нервавацца. Так, тут у нас таксама ўсё мусіць быць палутаным. Мы тут, памятаеце, лёталі і адзначалі, што тут кампухтара няма, што тут тэлефон, бачце, стары. Мы тут ужо дакладна былі. І нават сметніцу палуталі. Скрынькі пустыя. Все палутана. Файна. А, пачакайце. А пад столем мы не заляталі. Можа, тут што схавана. О, бляха! Сапраўды схавана. Не, ну вы паглядзіце, а? Паглядзіце, як сюды пралезці, як сюды... як трэба было дадумацца, што тут можа быць штосьці схаванае. Капец. Літаральна ў кожнай халера адтуліне штосьці затулена. Такая гульня. Так. Яшчэ я хацеў пабіць цябе. Але, ну, там все ж таки ні халеры няма. Так, а тут пад столю, калі... Вось гэта тая вентыляцыя, якую мы зараз зазірнулі. Хоба. Тут нічога, здаецца, няма. Во, вось тут таксама вітая вентыляцыя, бачыце? Ого! А тут вентыляцыя да халеры анамальная, глядзіце. Калі я сюды вылезу, я сюды магу вылезець? Не, не магу. О, прышпільна. Люблю анамальныя. І ў гэтай гульні анамальнага, як я ўжо распавядаў, піпец колькі, ў тым сэнсе, што праходжанне з багамі, спідран гэтай гульні займае прыблізна хвілін 7. Так, тут у нас ніндзя швэндаецца. Вітанкі, вітанкі. Всі вітанкі ад ніндзі.
Дык вось пра спідраны. Як звычайна пабудаваныя гульні, якія ў нас маюць падзагрузкі паміж узроўнямі. Ну, то бок, у нас тут шмат разоў было, што мы вось пераходзім у іншую лакацыю, і у нас падзагрузка ідзе. Як звычайна... О, вітанкі, кляты Twitch. Twitch забараняе пісаць. Ну, ён гэткі, ён можа. Дык вось, калі ёсць падзагрузкі, то звычайна усяго іншага за межамі падзагружанага не існуе. Гэта не тычыцца гэтай гульні. У гэтай гульні, нягледзячы на падзагрузкі, уся станцыя існуе адначасова, і можна з адной лакацыі праз сцяну выйсці і прайсці пешу літаральна ўсю станцыю. Дзякуй за вадзіцу. Вітанкі, Паўлік, вітанкі, Пюрбай. Які ж прыемны тут космас. Дарэчы, нам у гэтым космасе ўсё яшчэ трэба знайсці Локвуда. Ці як яго? Да, Гранта Локвуда. Ось ён дзесьці тут у космасе плавае. Дзе менавіта? Халера яго ведае. Гэта мы знайшлі, гэта Каргабэй, знойдзена. Літаральна тут звонку столькі ўсяго усялякага месца. Тут можна схаваць нават не аднаго чалавека, а цэлую купу нябожчыкаў і не знойдзеш. Вось тут, напрыклад, нейкія слойкі стаяць. Яшчэ одно адчуванне назірання, якое я ось адчуў падчас гуляння, гэта тое, што тут мусіў быць нашмат больш сур'ёзны стэлс. Таму што тут у нас ёсць механіка святла, і у нас станцыя разварочваецца даволі хутка, і не як у нас тут. На зямлі ёсць дзень і ёсць ноч. Тут дзень-ноч змяняюцца кожныя 5 хвілін. І, адпаведна, гэта можна было б выкарыстоўваць для стэлсу, але, на жаль, стэлс тут дужа-дужа апцыянальны. Горныя пратухшыя кабаносы. Дарэчы, шаноўныя, сёння ў якасці смаколікаў у мяне, ну, то бок, штосьці зялёнае это гаўрукі, а ў якасці смаколікаў відзьба. Гэтыя палачкі. Раптоўная ностальгічная мне пад'ехала. Дужа няблага. І яшчэ цукеркі. Аленка, батончик с халвой. Смакота. О? Не, грильяжик я не люблю. Я не люблю цукерки, якія трэба грызть. У мяне адразу асацыяцыя з цими шклянымі, якія трэба рассмоктваць і грызть. Мне гэткія ніколі ўжо ў дзяцінстве не падабаліся, таму што іх было да халеры.
Ожгне. Сыр-дерблю и колбаска фуетек с плеснявой. Ну, я люблю цвілую ежу насамрэч. Таму ухваляю. Смачна есці. Ну, цвілая, як я і сказав. Так. Вось гэта, калі не памыляюся, у нас будзе Shuttle Bay. Там дальше падпісана ж. Hardware Labs. Сур'ёзна. Вітанкі арэгана. Зжэрці смаколік, зараз зжарым смаколік. Вітанкі арэгане ад ніндзі. У мяне насамрэч няма гэткай пазіцыі зжэрці смаколік. У мяне толькі забараніць можна. Але чаму бы і не? Так, психотроніка. Cargo Bay. Шо, дзе? Нейкія гукі небяспечныя былі. Ну, поспехаў у роудкрафце. Хлеб дурблю, гэта найсмачнейшае, вы што? У кожнай хаце. Насамрэч сыр мне ў першую чаргу падабаецца цвёрды, просто таму што калі яго смажыць, атрымліваецца скарынка хрусткая і кайфовая. Добраноч, дображанж. Іль Паўлік, поспехаў табе на колах. Мяне ўсё намагаюцца запрасіць, ось бачыце, у Hardware Lab. Давайте паглядзім, што у нас там чакае. Shuttle Bay. Shuttle Bay, дарэчы, нам ж трэба выртаваць тых даўбенчыкаў, якія захраслі. Памятаеце? А ў космасе нам ўсё яшчэ трэба знайсці Локвуда. Shuttle Bay, бачце, ёсць у нас аэрлок, то бок мы звонкі яго можам наведаць. Дзе ў нас уваход будзе? Multiply Objectives. Здаецца, гэта яно і ёсць. Які ж тут кайфовы космас. Спачатку я ў ім губляўся, але праз шмат-шмат гадзін... Не, гэта психотроніка. Праз шмат-шмат гадзін яно такое роднае ўжо стала. Толькі вось як знайсці гэта халера Локвуда, пры тым, што тут столькі месца. Вы уяўляеце, што яго маглі схаваць за якой заўгодна вось гэтай сонечнай плітой. Літаральна за якой заўгодна. Просто ізі. Што гэта за гук быў? Так, гэта у нас лоббі. Там у нас Cargo Bay. Гэта я памятаю. Мы там шмат часу вытрацілі.
крышталоиды нешта не пабіліся. Так, а вось там у нас Шаттлбэй, вось туды мы паляцім. Яшчэ там у нас бачу чырвоненькая зяе, магчыма, тут у нас штосьці схаванае будзе. Не гарантована. Мы сёння скончым, не, насамрэч, можна было б скончыць, але сёння ў мяне такі быў дурны дзень, што рабіць канцоўку на гэткую больную галаву гэта несправядліва. Сёння я здаў экзамен. Я здаў раптоўны экзамен. Здаў складаны экзамен. Здаў экзамен, спазніўшыся на экзамен, праспаўшы свой прыпынак, праехаўшы яго. І пасля гэтага я быў вымушаны ісці на экзамен па спёцы, пешшу, там некалькі кіламетраў. І пры гэтым я па пяцібальнай на чацвёрку здаў польскай мовай. То бок сёння быў максімальна дурны дзень, і тое, што я ў выніку ўсё гэта разруліў, гэта сапраўдны цуд. Не тое. Літаральна цуд, як я выжыў сёння. Зранку было так паршыва, што я нават думаў, што ў мяне не хопіць сіл на той, каб пастрыміць. Але хапіла. Усе ускладнені, ну так. Літаральна вось выжывач сабе зладзіў. Амаль што лонг-дарк, толькі ў жыцці. Максімальна дрэнныя выхадныя атрымаліся. Але выжылі. Так, Шаттлбэй. У Шаттлбэй хутчэй за ўсё набегла новых мімікаў, новых фантомаў, таму зараз будзем асцярожна прасоўвацца. І нам зноўку трэба туды на сходы, на ратавальныя чаўны, вызваляць тых дзвюх даўбеньчыкаў. Так. Стэлс. Божухна, як прыемна адчуваць зямлю пад нагамі. Турелька разбітая. Здаецца, больш нічога. Ага, палымяны скатыняка. У нас дарэчы стэлс прамацаваны, мы можам нават бегчы. Хоба, застрэлілі. Мімік скатыняка. Мімікі, халера, геніяльныя ворагі, таму што ад самага першага стрыму і да апошніх стрымоў яны працягваюць напружваць. А ніяк прасцей з імі не робіцца, нават вось маючы магчымасць іх задэтэкціць, усё адно яны могуць напружваць люта як. Вось куды ён збег? Дзе гэтая скатыняка дробная?
потым же ж вылезе ў найбольш нечаканы, найбольш непрыемны, нязручны момант. Турелька нашая, турелька ўзламаная, таму спакойна. Яна на нашым баку. Від танкі. Так, ну што, пайшлі да чаўноў ратаваць тых даўбеньчыкаў. Тут у нас все полутано. Ага. Яшчэ адзін тэрмальны скатыняка. Штосьці я не надта лоўка гэта зладзіў. Не патрапіў па яму. Гэта быў хардмод. Вядома, хардмод. Дзе? Бляха! Я яго скінуў уніз? Ну, слухайце, ён нас нават не падрапаў. Гэта было трошки напружана. Але мы ўсё ж таки прафесіянальныя мімікі. Так. І цяпер нам трэба штосьці зрабіць. На ўсялякі выпадак захаваемся. Каб даўбеньчыкаў не забіць выпадкова. Гэта у нас трэці. Другі. Thanks, Morgan. Means a lot to me that you did all that, despite Frank. I'm transmitting the location of something that could help. I couldn't get it off the station, but maybe it can help you. Дякую. Нам далі нейкую наводку на штосьці карыснае. Во, рэворд. Не халеры сабе. Пойдзем азнаёмімся. Нейкі рэворд атрымалі. Будем спадзявацца, што мы яго не злуталі да гэтага, таму што мы усялякія лакацыі аглядаем даволі шчыльна. Ёсць імавернасць, што наш рэворд мы ўжо забралі. А яшчэ тут у нас ўсё яшчэ ёсць мімік 100%. Мы яго не забілі, адпаведна, ён тут ёсць. Ці ж ён схаваўся? Кудысьці збег і схаваўся, скатыняка. Так, рэворд. Турелька! В сэнсе? Адкуль? Адкуль там узялася цэлая турелька? Нейкая раптоўная турелька, якая нам нашпуляла ў сраку даволі боляча. Хто яе адрамантаваў? Все. Праблема з турелькамі вырашана. Глядзіце, колькі іх тут. Трэба іх перапрацаваць, слухайце. Яшчэ нам трэба пахіліцца.
Для того, каб пахіліць гэткія пашкоджанні, нам трэба гель. У нас яго, здаецца, няма, таму трэба скрафціць папярэдне. Станок у нас вось. Не, гэта перапрацоўка. Станок у нас вось там будзе. А дзе той рэворд? А, во рэворд. Мімікаў, здаецца, няма. Так, Skeletal Repair. Не тое. Не тое. Во, вось гэты гель. Трэба яшчэ на будучыню некалькі зрабіць, таму што у нас хімікатаў, з якіх ён робіцца, проста піпец колькі. Няхай будзе на будучыню. На што яшчэ можна вытрачаць хімікаты? Зараз паглядзім, таму што рэсурсы трэба выкарыстоўваць, каб яны не ляжалі проста так. Weapon upgrade. Нам апошні трэба, але я думаю, мы знойдзем. Калі не знойдзем раптам, то скрафцім. Окей. Трошки набойчыкаў на шатган. Нейрамод. Ну, пакуль што не будзем. Вось бачыце, у нас хімікатаў 40. Можна накрафціць да халеры арбалетных болтоў. Няхай будзе. Skeletal Repair. Пушная скура. Recycle. Гранатки. Disruptor. Disruptor. Тефон. Q-Beam. Это лазерная гармата. Q-Beam. Гу. Ну, слухайце, нам няма куды выкарыстоўваць гэтыя хімікаты насамрэч. Раней у нас арганікі было найбольш, а цяпер хімікаты. Во, можна скрафціць некалькі рамонтных набораў для нашай бронекамізэлькі, няхай будзе. Таму што яна ламаецца ўсё ж таки даволі рэгулярна. Крафтанем трошки. Все. А цяпер мы зжарым усю ежу. Яблык, чипсі, гарбатка. Все, здаецца. І цяпер пойдзем глядзець, што там за рэворд мы атрымалі. Вось тут ён. Бляха, вы паглядзіце, як ён схаваны. Я яго сапраўды не знайшоў. І абсалютна не дзіўна, што я яго не знайшоў. Гэта пад кожную столю трэба заглядаць, атрымліваецца, таму што там можа быць штосьці схаванае. Якая ж лютата. Оба. Нататка. Гэта таксама кантрабандысцкая халера. Нататка. Гэта вось тая паненка, якую мы вызвалілі, дасылала гэта сваёй маці, каб палікаваць яе.
Тут только у нас 2 нейромоды. Не халеры сабе. Бачите, это ось літаральна савецкая станцыя, таму што ўсе цягнулі хто як толькі можа. І у кожнага свае мэты былі. Хтосьці перапрадаць, хтосьці вось маці палікаваць. Літаральна ўсе цягнулі. Так. Яшчэ турелькі у нас ёсць тут? Тэрпутнікі мыла? Не, тут бачыш, схованка кайфовая. Карысная сапраўды атрымалася. 2 нейрамодзікі, гэта дужа добра. Так, тут у нас пабітыя роботы. Рэшткі папярэдніх боек. А вось тут только у нас утульненькие посиделки. Я ж все залутаў. Здаецца, все залутаў. Давайте тады перапрацуем гэтыя турелькі. А тых нам будзе да халеры металу. Адзінае, што гэты метал хутчэй за ўсё паваліцца у шчыліны. Давайте захаваемся. Отойдем. Хвала. Дуже няблага. Шмат металу. Аж піпец колькі металу. І нават трошки экзатычнага матэрыялу аднекуль. Шыкоўна. Выдатна. Так. Тут у нас, здаецца, ўсе пытанні закрытыя, акром вось гэтага пытання, у тым сэнсе, што у нас тут усё яшчэ ёсць квест, дзе за 8 хвілін трэба прабегчы адсюль дасюль. Зараз мы ўсё ж такі паспрабуем яго выканаць, проста таму што гэты квест у нас амаль што ад самага пачатку. Трэба будзе яго ўжо закрыць. Яшчэ нам трэба знайсці выжыўшых. Памятаеце тыя жэўжыкі, якіх мы згубілі? Яны дзесьці схаваліся? А дзе? Халера яго ведае. Так, тут мы былі. Чую пабітага робота. Што мы тут рабілі? А, у нас тут быў выхад у гэта самае, без важкасці. І тут, здаецца, ўсё палутана. Фішка ў тым, што менавіта здаецца, таму што тут наверняка 100% штосьці яшчэ прыхаваны. Так, гэта у нас куды выхад? А, ну гэта выхад туды, у ГАЦ. Дакладна. Там мы ўсё, здаецца, падаследавалі. А вось тамака у нас яшчэ штосьці нібыта ё. Можна адрамантаваць. Во, тут ёсць шунайменш дзвер. Якую нельга адчыніць, таму што у нас тут усё вырублена. А мы такія хоп.
і зараз можна будзе ламануць. Ці тут картка, бляха, тут картка. Ну сур'ёзна. Усё яшчэ ёсць месцы, дзе нам нельга прайсці. Таму што мы нейкую картку ўсё яшчэ не знайшлі. Капец, якая гэта гульня здаравенная. Дякую. Просто жудасна здаравенная. А, в упане ёсць. А, вось і картка, дарэчы. Это ўжо які раз здараецца гэткае, што картка у нас побач з тым местам, куды яна трэба, а я не заўважаю. Так, давайте захаваемся, паглядзім, што у нас там. О! І гэта нават не мімікі, гэта сапраўды карысныя рэчы. 0 вейв, 0 вейв і 3 нейрамоды. Так, пачакайце, колькі у нас там нейрамодаў? У нас ужо зноўку паназбіралася да халеры нейрамодаў. Штосьці трэба 15? Адкуль у нас 15 нейрамодаў? У мяне, здаецца, столькі ніводнага разу не было. 15, не халер сабе. Налуталі, ну. Так, можна канчаткова прамацаваць стэлс, мабіліці. Але я не ўпэўнены, што яна там трэба надта. Можна прамацаваць, каб у нас ад полымя рэгенеравалася мана. Што у нас яшчэ ёсць? Менш пашкоджанняў ад атак хтанічных. Дарэчы, вось гэта можна мацануць. Няхай будзе яно і таннае, і карыснае. Таму што вось гэтыя фантомы, якія вось гэта этераўскія, эфірныя, яны лютыя, яны псуюць зброю, яны псуюць усё, псуюць жыццё. Так, мы можам зменшыць уплыву жаху на нас. Гэта ў нас слухайце, а можаш шчыты прамацаваць? Блакірую наступныя 3 атакі па нам. У камплекце з рэгенерацыяй гэта можа быць дужа карысна. Няхай будзе насамрэч. Стварэнне фантомаў, нашых уласных фантомаў, якія будуць змагацца на нашым баку з нябожчыкаў. Ну, гэта цікавая халера, вядома, але не ўпэўнены, што мы будзем надта гэтым карыстацца, таму што фантомы, яны насамрэч гэткія ж крохкія, гэткія ж вытанчаныя, як і ўсё тут. Калі памятаеце, то бок турэлькі тут даволі слабыя, але першага свайго фантома мы забілі з дапамогай турэлькі. Мы паставілі турэльку перад фантомам, і яна яго застрэліла. Адпаведна, фантомы слабейшыя за турэлькі. А вось на наступным гэтым самым у нас ствараецца фантом з рандомнымі свойствамі. То бок гэта ўжо будзе не звычайны фантом, а ці вогненны, ці электрычны, ці этэраўскі. Гэта ўжо цікавей, але на гэта нам спатрэбіцца 9
9 нейрамодаў, і яшчэ абавязкова трэба будзе знайсці нябожчыка, каб ператварыць яго ў фантома, то бок не тое, каб надта зручнае. А вось супертэрмальная халера ого! Тры пасткі, кожная з якіх фігарыць 125 гэтых самых. Слухайце, мне здаецца, гэта карысна. Гэта нават мацней, значна мацней, чым наш кинетычны удар. Таму няхай будзе. Все, карацей, памятаем, трэба карыстацца гэтым самым палымянай атакай. Блин, у нас же яшчэ гэта самае скарбы. Вось нам залічыла, што мы знайшлі нейкую лічбу, во, адзінка. Мы на пауэрпланце знайшлі 3, тут яшчэ адзінка, яшчэ 2 лічбы трэба знайсці. Цікава, яно адзначаецца там у нататках. Treasure Hunt. Паляванне на скарбы. Во, ёсць, адзначаецца. А давайте тады сёння і зробім. Зараз, карацей, паспрабуем праляцець зрабіць гэтую халеру на хуткасць. Пасля чаго будзем шукаць скарбы. Так, адляцім, таму што тут у нас цікава, яны адвіслі? Не, здаецца, яны не адвіслі. Адвіслі, нарэшце. Мінулы раз, калі мы тут лёталі, мы гэтыя самыя не маглі знішчыць, таму што яны былі незнішчальныя. Тут у нас да халеры рэшткаў роботаў. Потому что у нас тут была жесткая заруба. День добрый. Добре, что я... Опа-па-па. Лутаем. Добре, что яны нарэшце спынілі свой друг і больш не з'яўляюцца. Пасля таго, як мы знішчылі вось менавіта таго тэхнічнага афіцера, ваенныя роботы скончыліся. Так. А што нам трэба зрабіць? Пачакайце. Objectives. Transcribe, Розалін. Во, Activate Cargo Processing. Activate Cargo Processing тутака, потым нам у Cargo Bay. Там націснуць кнопачку. А дарэчы, як нам туды патрапіць? Cargo Bay. Вось. Мы зараз у Гатсі. І тут ёсць выхад у Cargo Bay. І туды можна пралезці. Пачакайце, а дзе? А як? Вось гэта? Слухайце, гэта яшчэ нейкая лакацыя, дзе нас не было. Матка боская. Так, не. А дзе Cargo Bay?
Ить. Активай каргабы процессинг. То бок мы мусім актываваць працэсінг тутака, даляцець да каргабэю, ад каргабэю там актываваць і заляцець зноўку сюды. Бляха, шчыра, я не ўпэўнены. Давайте один раз паспрабуем. Зараз зробім хардсейв. Таму што гэта адчуваецца як нейкая бздура і плюс гэта будзе даволі цяжка. Нас сюды запрашаюць? Ну адсюль можна ў космас заляцець, так. З шаттл-бэю мы атрымліваецца ў космас. Там карга-бэй. Там націскаем кнопачку. І далей штосьці. Складаныя халеры, вядома. Што гэта за гукі пайшлі? Штосьці мне ўжо не падабаецца. Так, а дзе мы? Так, я заблукаў. Вось, тут у нас выход у космос. Ну, гэтак прасцей, чым калі мы ў мінулы раз праз псіхатроніку намагаліся гэтае зрабіць. Таму што да псіхатронікі яшчэ ляцець да халеры часу. Што за гукі такія страшныя? Гульня. Ляцім па маркеру. Тут у нас шаттл-бэй. Калі не памыляюся. Памыляюся. Во, все слушно. Мы просто до гары ногами былі. Спадзяюся, тут зараз тэхнапата не будзе. Таму што ў мінулы раз ён нам папсаваў настрой трошки. Бляха! Па-першае, ёсць тэхнапад, па-другое, тут все яшчэ зачынена. Ідзі ў сраку тэхнапад. Во-во-во, полетела. Тишей. Нам зноўку пусцілі кроў. Зараз хуценька трэба будзе пахіліцца. Сурочу, мы яго, здаецца, ў мінулы раз пабілі. Мінулы раз мы загрузіліся. Гульня працягвае падчас загрузкі кідаць нам скрымеры. Хуценька бахаем гель. Дзе у нас гель? Во-во.
Захоўваемся. Бяжым, бяжым, бяжым. Усё? Няўжо у нас атрымалася? То бок цяпер мы можам выходзіць адсюль у карга. Так, не сюды, відаць. Нам ўсё яшчэ актыўна прапануюць знайсці Локвуда. Але дзе трошкі невядома. Тут мы назіраем аптычную анамалію. Вось дзверы. Ну так што яны адкрыюцца? Ці там трэба штосьці націснуць? Сюды мы, здаецца, заляталі. Мы тут некаторы час хаваліся ад кашмару, таму тут мы, здаецца, ўсё палуталі. Але я не ўпэўнены, таму давайце зазірнем яшчэ. А, вось тут у нас каргадор, сур'ёзна. Сур'ёзна. Гэта афіцыйны праход. Афіцыйны, які адчуваецца як сакрэтны. Зноўку скрэмер трошки. А, і тутака мы былі. Так, мы былі, мы вось тутака палуталіся. Сюды мы зазіралі. Выдатна. Все, цяпер у нас тут свабодны пролёт куды заўгодна. Толькі вось гэтыя дзверы ўсё яшчэ зачыненыя. Ну так гэта таксама скрымер. Глядзіце, там нават нейкі код можна ўвесці. Нам сюды абавязкова трэба. Я сюды хачу. Гэта лакацыя, якую мы не залуталі. Стаямба. Гэта яно? Ей, гэта яно. Так, не спяшаемся, тут могуць быць ворагі. Але ў першую чаргу у нас тут будзе смаколікі. Нікога няма, дакладна? Здаецца... А, во, лётае. Крышталоіды, скатынякі. Окей. На крышталоіда у нас ёсць арбалет. Що здається? Так, все. Давайте спрабаваць лутацца. Тутака у нас штосьці зачыненае.
Хакаем. На зноўку сёння кірыліца. Так, що у нас тут сховане? Аптечечка. Неблага. Дуже неблага. Наступны контейнер. Гэты адчынены, але яшчэ не палутаны. Нульвейв гранатка. Бяром. Гэты контейнер. Як ты адчыняешся? Дзе твой уваход? А, вось уваход. Таямба. Набойчики. Ёсць полутаная. Ить. Уважліва глядзім, каб нічога не прапусціць. Ва ўсялякія шчыліны таксама трэба залезці, таму што ў шчылінах, як мы ведаем, нычкі яшчэ больш лютыя, як заўжды. Ну вось гэты рэворд, які мы атрымалі сёння, гэта было цікава, канешне. О. Здаецца, ўсё? Ці яшчэ што-небудзь будзе? Здаецца, ўсё. Так, гэта палутана. Ну, няблага. Дуже няблага. Не той, каб яно таго было варта. В тым сэнсе, што гэты квест нам мазоліў вочы ад самага халера... О! Амаль што ад самага пачатку гульні. Але, ну, мы яго закрылі. Гэта ўжо добра. Все, тут все выканана. Цяпер можна займацца пошукам скарбаў. Пошукі скарбаў. Для пошукаў скарбаў нам спатрэбіцца мапа. Хординбафли і Меліндра мап. А, не, гэта мы знайшлі. Трэба яшчэ Захары Уэст мап і Даніэль Шоу мап. І Эліас Бэк мап. Што? А колькі там мапаў? Чакайце. То бок у нас мапы не ўсе знойдзеныя? Так, а дзе іх знайсці, дарэчы? Гэта аўдыёлогія, гэта не тое. Нататкі, вось. Вось тут дзесьці. Чек-ліст. Thank you. О, treasure map. Меліндра. Але Меліндру мы знайшлі.
Гэта вось тое месца, дзе мы былі зараз. Вось бачыце, гэта ліфты, гэта пераход вось туды ў грузовы адсек. Гэты нумар мы знайшлі. Там адзінка. Кукін, бла-бла-бла. Во, Розалін Свіфт. А, Розалінаўская, дарэчы, таксама у нас, здаецца, ёй. Не, это не Розалінаўская, гэта тое, што нам трэба. Але кожнага разу шукаць гэтае ось. Чаму нельга адзначыць? Тут у нас ёсць нейкія кружэчкі. Было б файна, калі б можна было адзначыць штосьці. L1. І вось гэткага выгляду мапа. То бок гэта нейкі паверх. Першы паверх. Нейкае часткі станцыі. А мы можам адсюль глядзець? Вось тут мы знайшлі зараз. Слухайце, у нас ўсё яшчэ, дарэчы, недаследаваная гэтая магнітасфера. Мы яе калісьці даўно не выканалі, таму што прайшлі і так. Слухайце, што нельга паглядзець мапу нейкага месца, калі мы не знаходзімся ў гэтым месцы, сур'ёзна? Ну, гэта ускладняе задачу значна. Усё яшчэ не ведаем, дзе халера Гранд Локвуд. Але, дарэчы, у нас ось апцыянальныя другасныя заданні пакрысе скончваюцца. Гэта мы ўжо фактычна выканалі, таму што мы ўжо гэта рабілі. Джейн Фэр. Гэта у нас усталяваць антэны на спадарожнікі. А вось гэта ўсё яшчэ ёсць нычкі ў космасе. І не толькі ў космасе. Так, ну, разгляданне мапы ускладнілася, таму што мы чамусьці не можам паглядзець тое месца, дзе мы не знаходзімся. Гэта штучнае ускладненне, якое мне не падабаецца, але што паробіш. Давайте залетим на Шаттл Бэй. Эсь. Не атрымалася скочыць. Вось адзінка. Да знайшоў я яе ўжо знайшоў. Меліндрама. Зараз мы праз космас паляцім куды-небудзь у іншае месца і там будзем глядзець на мапу. Карацей, паляванне за скарбамі пачынаецца. Зноўку незразумелыя скрымеры. Падчас кожнай загрузкі літаральна. Цікава. Так, дзень добры, дзень добры.
Вось у нас выход у космос. І ў гэтым космосе дзесьці ўсё яшчэ лётае Локвуд скатыняка. Ну, даследаваць усю станцыю гэта гучыць як выклік, які ну, аж занадта жорсткі, таму што звонку гэтая станцыя, ну, яна аграменная і шмат усялякіх закуткоў, куды можна літаральна знікнуць. Так. Психотроніку. У Карга-Бэй першы паверх занадта велічэзны. Это мы знайшлі, халера. Во, ось яшчэ ёсць Стабфеллоу. Таксама мапа. А што гэта за месца? Это другі нейкі паверх. Давайте я, мабыць, сабе замалюю, каб кожнага разу не лазіць сюды. Мне тут побач ёсць аловачак. Просто трошечки накідаем. Што ты смяешся, Арыгана? Паляванне за скарбамі гэта такая справа няпростая. Гэта вам не гэта. Насамрэч дужа цікава. Ось тут неяк так, ось некая сцяна, ось так. У цэнтры штосьці ось гэткае. L2. Штосьці ось гэткае. Так. Яшчэ шонайменш адна мапа. Меліндру мы знайшлі. Во. Розалин Свифт. Мапа номер 2. Это у нас L1. А что означает L? Ну, то бок поверх и у нас low, то бок F. А L что такое? Нечто ось гэткае. І там, як я разумею, мы збярэм код, і потым гэты код яшчэ трэба будзе нейкім чынам падабраць, таму што слушны парадак лічбаў нам невядомы. Левел магчыма. Стабфеллоу мы замалявалі.
А вось гэта мы бачылі, гэта у нас там у нас тройка была. Вось. Тройка, адзінка і яшчэ, ну, відаць, дзве. Прычым тут ні халер не зразумела, бо у заданні яшчэ 4. Мы знайшлі Розаліны Стапфелаў. Ці што, ці як? Не, гэта ў нас пазначана як выканана. То бок мы знайшлі мапы, але не інвестыгавалі. Во, все, я разабраўся, все добра. Карацей. Ляцім, ну, напрыклад, у псіхатроніку, потым яшчэ ў Hardware Lab. Нам трэба навідаць літаральна усе часткі станцыі, каб там можна было дастаць мапу і, паглядзеўшы на яе, выявіць, што вось гэтая частка мапы, гэта тое, што нам трэба. Псіхатроніка. Псіхатроніцы, ну, там да халеры месца, там лёгка можна схаваць вось гэтае тое, што нам трэба. Але там усё даволі сіметрычнае, там вось гэткіх завулкаў не памятаю. Блін, гэтыя скрымеры трошкі напружваюць. Гэта сённяшняя наша анамалія. Учора, нагадаю, таксама была анамалія. Учора у нас не забіваліся крышталоідныя гнёзды і крышталоіды. Дастаем мапу і глядзім. Нас цікавіць level 1 і level 2. Морг мы залаталі. На level 1 здаецца, нічога адпаведнага няма. На level 2 тая ж халера. Але гэта насамрэч не дзіўна, таму што, памятаеце, нам распавядалі ўвесь гэты час, што псіхатроніка гэта да халеры небяспечнае месца, і было б дзіўна, калі б тут яны свае гульні ладзілі. У максімальна небяспечным месцы забаўкі. Гэта несур'ёзна. Вітанкі. Дарэчы, тут нам зараз трэба будзе скарыстацца паслугамі. Дзень добры, дзень добры. Фактычна толькі ў гэтым месцы ў нас ёсць навуковыя аператары, якія нам аднаўляюць ману. Нейкія жудасныя гукі былі, але мы іх ігнаруем. Проста ігнаруем. Тут мы электрычнасць адрамантавалі, можна бегчы. Зараз выйдзем у лобі, там паглядзім на першы, другі ўзровень. Ніндзя тут збегала па-ніндзяўскі за сушамі. Зараз будзе смачна жарці. А я зжару яшчэ трубар. Смачна есці.
Піпець як пригожа. Ось гэта, ну, глядзіце, які жывапіс. Нябожчык ляжыць. І паўсюль золата лётае. Так. Гэта ў нас B1, ён нас не цікавіць. Вось. Level 1. Давайте глядзець. Гэта выглядае як ліфты. Але ліфтоў у нас тут, здаецца, і няма. Restroom там мы былі. Гэта, здаецца, не тое. Трэба адштурхвацца ад нейкіх яскравых прыкметаў. Якіх не той, каб шмат. Не, здаецца, у лобі того, що нам трэба, няма. І, дарэчы, у лобі трэба зазірнуць у IT Security, таму што там все яшчэ ёсць сховішча, якое адчыняецца карткай, якое мы ўсё яшчэ не адчынілі. А вось тут можа быць штосьці схаванае, дарэчы. Ці гэта проста шлях па стэлсу сюды. Тут у нас станок зламаны, а мы яго хіба не рамантавалі? Мне здавалася, мы яго рамантавалі. Тут на ўсялякі выпадак ідзем па стэлсу, таму што тут можа хто-небудзь вылезці раптоўна. Мы, здаецца, ўсіх забілі, але могуць прыйсці новыя іншыя свежыя скатынякі. Вось тут у нас IT. І вось тут у нас... Не, усё яшчэ няма карткі. Слухайце, можа, як і заўжды тут дзесьці ляжыць нябожчык, з якога нам трэба залутануць гэтую самую картку. Давайте уважліва агледзім. Ну, смокінг. Фіга сабе. Телефон які выразны. Вось, напрыклад. Не палуталі палічку, а там у нас нейрамод ляжыць. І чыпсік. Чым чыпсік такі, що у нас ужо ёсць, таму ён нам не трэба фактычна. Блин. Тут у нас кафетэрый. Мы тут, памятаеце, займаліся знішчэннем
Всякая мебелі, каб здабыць ресурсаў. А, і тут можна смецце перапрацаваць. Смецця, дарэчы, у нас не тое, каб шмат. Тым не менш, перапрацоўваем. У асноўным, як заўжды, хімія. Картка. Картка ад айцішнага сховішча. Опана, вітанкі, дзякую за рэсурсікі. Дарэчы, у нас ужо 100% паназбіралася зноўку да халеры набойчыкаў да лазернай гарматы. Глядзіце ж, у нас тут ёсць. Ха-ха! Знайшлі яшчэ адну схованку. Контрабандысцкую. Гэта у нас Кеннеді. У 2031 годзе памер. Як я ўжо распавядаў, тут уся сітуацыя ў тым, што альтэрнатыўная гісторыя. Кеннеді не забілі. Дзякуючы гэтаму утварыўся, зладзілі больш сур'ёзны мір у нашым халера сусвеце. Усе краіны аб'ядналіся і разам пабудавалі вось гэтую касмічную станцыю. Ну і да чаго гэта прывяло, вы самі бачыце. Турелька разбітая, дарэчы. Так, халера яго ведае. О. Можа яшчэ што ёсць палутаць? Гэтыя роботы, яны пакрысе паразбіваліся. О, ляжаць, глядзіце. Зараз іх можна оптам. Бляха, паглядзіце, колька іх тут. 4. Асцярожна. Ляці далей. Ауч. Ауч. Палутана, яшчэ вось ляжыць. Тут у нас заанамалены жэўжык. Лютер глаз. Не пашчасціла яму, бачце. Тут у нас все палутана, палутана, палутана. І тут у нас быў жэўжык, якога мы таксама залуталі. І гэты код, дарэчы, таксама, здаецца, выкарысталі. Але, вядома, я не ўпэўнены. Яны сюды што, пералеталі ўсе паміраць? Ой-ой-ой-ой-ой. А не, дарэчы, не стрыгерылася. Я думаў, што выбухне балон. Ух, зараз все гэта перапрацуе. Мы ж там паназбіралі столькі набойчыкаў да лазеру. Так, гэты кабінет мы, здаецца, даследавалі.
даволі дасканала. Тут не то, каб шмат месца. Good to see you again, Dr. Yu. Вітанкі, вітанкі. Behavior тест. Даю спампаваць, спамповуем. Sarai, come in. It's Sarah, but you can call me Chief Elazar. Matt. Matthias, please. Forgive me, but your name is Sarai in the file. We've been over this. My mother Americanized it. Will we be spending the next 59 minutes like this? Because we could cut it short right now. We've discussed your mother. I thought perhaps today we could speak more about the career choices that were born of that. Serving in the military wasn't an excuse to get away from her nagging, Matt. I was just restless. And you're better now? Not restless? I'm fine. Because your last tour of duty was the evacuation, and reports from there. I saved as many as I could. For every soldier we lost, we were able to save 100 civilians. Yes. Tragic. Still, to lose soldiers under your command. The cost was worth it, both in lives and the unification of the region. Taking on a losing battle like that. Fighting. Not enemy troops, but the equivalent of a natural disaster. It wasn't natural, it was man-made. It prepared me for here, Dr. Cole. Because this station, it's the same thing, a disaster waiting to happen. We are well-trained and poorly equipped. The research is dangerous. Keeping secrets secret is dangerous. I'm sure you would agree. These psych evals are a waste of time. A waste of time? Там, здаецца, было штосьці напісанае, больш падрабязнае, штосьці нязвычнае, але я не прачытаў. Зноўку скрэмер. Psych evals are a waste of time. A waste of time? Like back on Earth? That was different. Was it? Anger, issues with authority. A year of counseling doesn't sound like a trivial matter. Those files were supposed to be closed. Are you angry? I'm getting there. Any new relationships? No, I thought you and Miss Foy, the sanitation engineer, were seen together. she's a sanitation boss, and we're not in a relationship. Not anymore. Ah. And this separation, did it involve anger? Issues with authority? Screw this! I'm done. Report me to the U's, I don't care. They're putting the station at risk just like TranStar North and just like on Earthside. You assholes will bury it with your psych about bullshit. And another thing, Капец у іх там разборкі. Мазгаправы на гэткіх станцыях гэта заўжды драматычна і цікава ў тым сэнсе, што усе, хто працуюць у гэткіх умовах, звычайна цікавыя асобы, незвычайныя, яскравыя. І гэткіх асобаў да халеры. І ўсе яны замацаваныя, зафіксаваныя вось у абмежаваных умовах на доўгі час. І выніку ўсё гэта заўжды выліваецца ў драмы. Непазбежна. Так, тут мы ўсё, дарэчы, даволі добра залуталі. Нам трэба паглядзець на мапу. Вось, напрыклад, вось гэта. Не, яно не выглядае як тое, што нам трэба. Вось гэта таксама не выглядае як тое, што нам трэба.
Другі поверх. Не. Так само не тое. Ля. Электрычная скатаняка ходзіць. Дарэчы, добрае месца, каб паспрабаваць наш супертэрмал выбух максімальнага ўзроўню. А, пачакайце, нам гэты шпыт трэба апранаць? Шпільна. Так, ну мы яго забілі, але якім чынам у нас ставіцца 3 пасткі, я трошки не зразумеў. Таму што ў апісанні у нас адзначана, што ставіцца менавіта 3 пасткі. А яшчэ я чуў мімікаў. Ого! А, гэта закрапчаны. Я думаў, што яшчэ застаўся жывы ваенны, а гэта не ваенны. Это закарабчаны. Дякую. Зараз зазірнем да станкоў, надрукуем сабе новых набойчыкаў. Ох, глядзіце. Просто купа ляжыць. Просто бяры і лутай. І я полутаю. А гэта мой. Гэта той, якога мы хакнулі. А, туды мы залазілі, дарэчы, гэта мы полуталі, все добра. Туды мы не даскокваем. Таму трэба ісці звычайным шляхом. Вось. Давайте перапрацоўваць набойчыкі, якія мы злуталі. Па-першае, скидываем смецце, па-другое... Во, 1000 набойчыкаў. Зараз у нас будзе металу 10. 10 металу, 10 хіміі. Shotgun shells.
Яшчэ, магчыма, варта стварыць трошкі набойчыкаў на пісталет, таму што пісталет у нас, нагадаю, здаецца, максімальнага ўзроўню прамацоўкі. Давайте паглядзім. А не, яшчэ, бачце, адно можна прамацаваць. У нас паляпшэнняў няма, давайте створым. І зараз у нас будзе максімальна прамацаваны залаты пісталет. Капец. Усё жыццё марыў, так бы мовіць. Так, а дзе у нас нейрамоды? А, во. Што прышпільна, ось мы ўжо гульню хутка пройдзем, і дагэтуль нам вылазіць паведамленне з туторыялам пра тое, як менавіта карыстацца паляпшэннем зброі. Все, у нас залаты пісталет максімальна прамацаваны. Віншую. Чипсики, горелка. Нормалёво, нормалёво. Яшчэ у нас тут Beam Shield. У нас, здаецца, такі ё. Так, літаральна гэткі жа. Вось тое, што нельга перапрацоўваць менавіта чипсеты, гэта мяне трошкі нудзіць. Бо было б прышпільна, бо мы назбіралі аднолькавых да халеры. Было б файна з гэтым разабрацца. Яшчэ смецце знайшлі. А што гэта ляжыць? Чипсет? Тут увесь гэты час ляжаў нейкі чипсет? Сур'ёзна? А што за чипсет? ДФА. А, у нас такі ёсць, ён нават на нас апрануты. Можна пашкоджваць варагоў, паўшы на іх. Але мы гэтым, дарэчы, здаецца, ніводнага разу не скарысталіся. Хе-хе. Так, ну що, зноўку ў космас. У гульні ў мяне гадзін, калі не памыляюся, 10:50. Захоўванне кажа, што у нас блізка да 40, ну, то бок тое, што 50, там гэта ўлічваецца тое, што мы перазапускаліся, паміралі, гулялі зноўку, вось гэта вось всё. Ось дзесьці у мяне тут адзначаны. Во. Там, дзе мы вось мануальна захоўваліся, калі праходзілі гэтую хуткабежную халеру, там было 37 гадзін. То бок зараз 10:39 ужо будзе. Гэта чыстага геймплею, так бы мовіць. У псіхатроніцы мы былі. Каточак, калі не памыляюся, прайшоў гэтую гульню за 50 гадзін. Ён таксама нікуды не спяшаўся, але, што дзіўна, у яго ачывак нашмат менш, чым у нас. Дужа нашмат менш. Так. Паляцім у арбарэтум. З арбарэтуму паляцім на Тусанс, на палубу з каютамі.
Ось. Мы зараз тутака. З арборетума можна будзе зазірнуць на мостик, палубу кают і на Deep Storage. Там мы таксама пашукаем гэтая халера трэжа мап. З кожным разам станцыя ўсё прыгажэй і прыгажэй. Палае залатым. Варагоў, здаецца, няма. І мы ўсё яшчэ не ведаем, дзе гэты халера Локвуд. Дзе ён заныкаўся, у якой шчыліне. Арборетум. Чыняйся. Лезь, не разбіліся. Тутака мы зараз зноўку залутаем да халеры роботаў, таму што ўсе, што там лёталі, ўсе яны пабіліся. Цяпер там засталіся толькі нашыя турэлькі, якіх да халеры, якія, нагадаю, мінулы раз дапамаглі нам забіць кашмара на роўным месцы. Ось адсюль можна адразу саскочыць у Deep Storage, але спачатку паглядзім на мапу. Level 1. Ну тут дакладна нічога таго, што нас цікавіць, няма. Level 2. Таксама. Вось яшчэ. Вось гэткія загагуліны ёсць. Але нічога падобнага да нашых мап не бачу. Гэта ў нас тут наш брацеднік схаваўся. Мы туды не спяшаемся, таму што гэта канец. Канец усей гульні. Окей, давайте пойдзем у Deep Storage. Deep Storage мы дужа гэта самае зачысцілі некалькі разоў, там усё прагледзелі. Там нават, здаецца, роботаў не засталося. З незламанай нагой, ну гэта мы выправім. Не хвалюся. Нагу мы яму дакладна зламаем. Дык гэта... Мне падалося, што гэта скатыняка. Не халеры сабе тут. Два фантома і полтергейст. Здаецца, ўсё. Што за гул гэткі быў? Так, трэба парамантавацца. Вось. Усё яшчэ, дарэчы, трывожная музыка. Таму, магчыма, нас яшчэ хтосьці тут чакае. Як я і казаў, роботы пабітыя нас чакаюць, калі мы іх вызвалім. Чую мімікаў. Медычны аператор.
Мімікі хутчэй за ўсё на другім паверсе. Hello. Good to see you again, Dr. Yu. Вітанкі. Тутака у нас доўгі час ляжала гэта самая бочка радыеактыўная, але мы яе перапрацавалі і дазналіся, што гэткім чынам можна пазбаўляцца ў тым ліку радыяцыі. На другім паверсе, відаць, мімікі у нас швэндаюцца. Ля, глядзіце, што тут. Так, давайте паспрабуем залезці. Не халер сабе ён схаваўся. Скотыняка дробная. Welcome. Maybe I can help you. Jellyfish, Starfish, Jellystar, Transstar. Тосьці тут бачыце нейкія гэта самае тыповая дашка з гэтым самым з канспіралогіяй. Камусьці было дужа няма чым заняцца. Так, тут у нас все палутана, але мяне цікавіць вось гэтая халера. Дэніел Шо усё яшчэ жывая дзесьці. In Creek Waters. Сур'ёзна? Таксама ў Creek Waters. І гэты ў Creek Waters, то бок там сабраліся ўсе выжыўшыя. Мы ж у мінулы раз там былі, мы штосьці там рабілі. А вось Дэ Сільва невядома дзе. Екатерина Муслаев у лайф-супорт. Сур'ёзна, мы ж там швэндаліся, шукалі выжыўшых і нікога не знайшлі. Creek Waters. Таксама Creek Waters. Life Support. І Алекс Ю у нас ось тут у арбарэтуме. А што вось гэта значыць? Каліб, Creek Waters. Ліза Ларсен. Таксама Creek Waters. А дзе яны там схаваліся? Сур'ёзна? Магчыма, яны туды пасля лайф-супорту, там, дзе, памятаеце, мы атрутны газ. Нейкім чынам гэта самае... Не, вось гэта нам не трэба. Мы там атрутны газ парамантавалі, і пасля гэтага шукалі выжыўшых, і там нікога не знайшлі. А тут, бачыце, большая частка ў Creek Waters'е. Харлі Грейнджер у лобі. Лобі. Морган Ю, гэта ж я.
Я сам себе знайшоў, не халер сабе квест выканаў. Таксама лобі, лайф-супорт. Лайф-супорт. Вось, Сара Элазар, гэта тая паненка, якая у нас выратаваных сабрала і абараняла. Яна таксама ў лайф-супорце. Яна нам тэлефанавала і казала, што яна ў лайф-супорце. Але мы там швэндаліся і не знайшлі. Так, усіх выжыўшых мы адзначылі. Цяпер будзем глядзець, магчыма, мы ўсё ж такі зладзім гэтую ачывачку па забіццю усіх. Diagnosing. All done. Don't forget to complete a patient questionnaire. Your feedback will be invaluable. Дарэчы, цяпер можна будзе рамантануць тую лухту, якая нас доўгі час забівала. Вось у гэтым пакойчыку, бачце, яно шкварчыць. Мы можам гэта нарэшце выправіць. Так, тут у нас гарыць. Просто як хобі для душы мы яшчэ рамантуем станцыю. Всё, адрамантавалі. Тут у нас усё палутана. Адзінае, што можа быць, якія роботы тут будуць, каб яшчэ іх залутануць. І калі не памыляюся, у нас адзначана, што дзесьці тутака ёсць адна выжыўшая. See you again, Dr. Yu. Вось гэта сур'ёзнае пытаннечка. У тым сэнсе, што, ну, мы тут шмат швэндаліся, нікога жывога больш не засталося, дакладна. 100%. Дзе тут хтосьці можа схавацца, каб выжыць? Ну, я не ведаю. Дзе тут можна схавацца? Бля. А можа туды можна залезці, глядзіце. Я заўжды забываюся, наколькі гэтая гульня вертыкальная. Яна люта вертыкальная. Тут заўжды трэба галаву задзіраць як мага вышэй. А чаму там столькі ўсяго разбітага? Спокойно. Вось, мы залезлі яшчэ кудысьці, дзе раней не былі. І нас, магчыма, зараз дзёбне электрычнасцю, таму захаваемся. А! Трошкі боляча, але дзякуючы таму, што ў нас ёсць рэгенерацыя, мы гэтае амаль што не адчулі. Стоям, ба, не падаем. Божух, наколькі тут месца. Так, вось там я бачу нейкую... Халера! З
зваліўся. Добра, што мы там захаваліся перад электрычнасцю. Ау! Вось сюды мы, напрыклад, не залазілі. Там мы ўнізе праходзілі, а сюды не залазілі. Што гэта за музыка пайшла гэткая? Дзякуй, Аргана, ты ўжо спадкі? Добрых табе сноў. Няхай сняцца дранікі. Дабраныч, дабраныч. Заўтра, так, на жаль, панядзелак. Непрыемна гэта прызнаваць, але так, заўтра панядзелак. Так, тут, здаецца, няма дзе схавацца. Бляха. А дзе я? Дарэчы, камеры за намі назіраюць. Ну тут у нас все палутана. Таямніча, вось прачэкаўшы гэты спіс і дазнаўшыся, што там да халеры людзей жывыя, і ў тым ліку яны тут побач дзесьці схаваліся, ну гэта цікава. Гэта дужа цікава. Вось туды, магчыма, можна залезці. Зараз яшчэ раз паспрабуем. А, так можна ж вось так націснуць. Мы нічога канкрэтнага не знайшлі, таму... Ау! Халера. Нязручна. Да бляха. Чапляецца за сцены. Вунь туды. Пад столю, здаецца, можна заляцець. Хачу паспрабаваць. Да бляха! Платформінг? Мы знайшлі на касмічнай станцыі платформінг. Халера. Да бляха, платформінг. І гэта я яшчэ прамацаваны. Я атлет. З усіх бакоў круты.
да немагчымасці. Ось так лепш. Вунь туды. Там, здаецца, ёсць месца, каб палазіць, адпаведна, ёсць месца, каб схавацца. Таму што я насамрэч не ведаю. Ось у нас канкрэтна тутака, літаральна на гэтай лакацыі ёсць адзін чалавек. Дзе яна схавалася, не разумею. Таміко Хаяши. А, не, гэта лайф-суппорт. А, пачакайце, мы можам адзначыць толькі аднаго чалавека. Я думаў, мы іх паадзначалі ўсіх, а мы можам адзначыць толькі аднаго чалавека. Вось гэта цікава. Дзень добрый. Ось мы залезлі у найзахаванейшае месца тутака. І тут нікога, на жаль, няма. Я захрас. На гэтае чырвонае нельга націснуць, я так разумею. Окей. Тады давайте сюдема яшчэ раз. Hello, nice to see you. Давайте глядзець. Deep Storage, жывыя чалавекі. Сюды пошук які-небудзь, ведаеце, каб было больш зручна. Гэтыя жэўжыкі Крюквотерс. Шукаем вачыма Deep Storage. Психотроника. Психотроника. Крюквотерс. Крюквотерс. І тут, до речі, адзначаецца у тым ліку нябожчыкі, якіх мы знайшлі, то бок мы можам яшчэ і нябожчыка ўсіх знайсці. Гэта прышпільна. Мы, до рэчы, ось як можаце заўважыць, амаль што ўсіх знайшлі. Дужа рэдка дзе калі хтосьці ось не знойдзены. Фрэнк Джонс знаходзіцца дзесьці невядома дзе, і ён у бяспецы. Не халер сабе. Крюквотерс. Во-во-во-во-во. Deep Storage. А, ну гэта я. Божухна, гэта я. Яшчэ раз выканалі квест па знаходжанні сябе. Карацей, гэтая сістэма тут трошки больш складаная. Окей, давайте тады пойдзем у гэтыя самыя Крюквотерс, паглядзім на выжыўшых, таму што
У нас адзначана, што у Крюквотерс аж да халеры выжыўшых дужа шмат. Дзе яны там хаваюцца? Я не ведаю. Скрэмеры працягваюцца. Дзень добры. Тут такая ўжо нават музыка расслабляючая. Нібыта ўсе ворагі рассасаліся. Турелька у нас цэлая. Ось тут мы забілі кашмары. Так і ляжаць рэшткі. Турельку ён, вядома, разбіў вось гэтую, але вось гэтая ж цэлая. Що гэта за гук? Гульня адчула, што мы занадта спакойна ходзім і вырашыла накінуць. Вось тутака можна вылезці за тэкстурай. Окей, асцярожна. Я памятаю вось гэтую вось намаляваная. Пачакайце. Вось гэткая халера намаляваная была на адным з малюнкаў. То бок сапраўды ў Крюквотерс мы зараз знойдзем лічбачку. Вось гэткі малюнак, дакладна, я яго нават сюды перанес сабе, намаляваў. Так. Музыка трошки напружуючая, то бок тут у нас небяспечна. Давайте глядзець на мапу. Божух, на колькі тут месца. Крюхебіт Отц. Консьержка. Вось тут у нас будзе лічбачка. Я пазнаю вось гэтыя адзнакі. Адпаведна, яно будзе тутака. Мы ж там былі. Мы там не пабачылі лічбачку, сур'ёзна. Але ўжо добра, што мы зараз знойдзем тое, што нам трэба знайсці. Хорарныя гукі. Во! 6. А як нам адзначыць, што мы яе знайшлі? Алло! Я знайшоў лічбу. Чаму яна не адзначаецца? Во, знайшлося, адзначылася. Во. Выдатна, яшчэ адна лічбачка засталася. Дзесьці невядома дзе. А мы пакуль што тут пашвэндаемся, пашукаем, дзе менавіта тут схавалася да халеры людзей.
Таму што тут така у нас адзначана трекерамі на мапе, што тут така дзесьці схавалася да халеры людзей. Дзе яны тут схаваліся? Ну, відавочна, не тутака, таму што тутака у нас нежывыя чалавекі. Тэатр. У тэатры прышпільна, але жывых няма. Нябожчык. Дзе тут магло схавацца да халеры жывых? Я зламаў сабе нагу, але адразу яе адрэгенерыраваў. Не халеры сабе ў мяне рэгенерацыя. Кафетэрый. Ну тут жывых зусім няма, таму што у нас тут гэта літаральна месца бойкі, таму што тут у нас то кашмар сюды заходзіў, то тут гэты самы лётаў, як яго тэлепат, зомбамозг. Тут дакладна жывых просто не магло застацца. Тут у нас таксама трошки цікавае месца. Тут было да халеры мімікаў і потым яшчэ палтергейст. Дзе тут могуць схавацца людзі? Нябожчыкаў бачу. А людзі дзе? Вось тут у нас кансьержка. Тут можна яшчэ раз паглядзець. Во, нават наўпрост зараз ёсць. Ён, відаць, быў замбём і ўжо скончыўся. Бернард Грыфін таксама скончыўся. Не ўратавалі. То бок гэта ўсе жэўжыкі, якія былі замбямі, іх можна было ўратаваць, але мы не ўратавалі. Закрываем пытанні. Эмануэля де Сільва. Два жэўжыка ў нас хаваліся дзесьці ў невядомым месцы. Цікава, ці можна іх адтуль будзе выцягнуць. Provision Manager Indigo Lake таксама не выжыў. Карацей, тут сапраўды было шмат жывых людзей, але мы іх не ўратавалі. Дэніль Шоу. Вось Дэніль Шоу у нас жывая. Вунь яна. У сэнсе. Яна дзесьці тутака? А што гэта значыць?
Чаму нас прывяло сюды? Ну вось тут у нас знаходзіцца Дэніль Шоу. З якой такой халеры яна тут знаходзіцца? What are you doing? Are you recording this? Joint transcripts are fun. They are not. It's like mental scrapbooking. You both save the moments that matter. Трошки незразумела. Ну то бок, дзе знаходзіцца Дэніль Шоу, мы насамрэч ведаем. Яна у нас там звонку лётае. Мабыць, яшчэ жывая, таму што вось адзнакі жыцця фіксуюцца. Але чаму маркер нас прыводзіць сюды? Ну гэта пытаннічка. Дэніль Шоу. Алекс Ю у нас жывы. Раней гэта вось тая адна з тых выжыўшых, якія ў нас швэндаюцца па лайф-супорту, дзесьці там яны хаваюцца. Так, гэта таксама памёр. Фіксуем у статыстыку ўсіх загінуўшых. Вось, яшчэ Фрэнк Джонс у нас таксама дзесьці схаваны. Анкноў, то бок яны хутчэй за ўсё у нас за межамі станцыі, хутчэй за ўсё яны хаваюцца ў космосе. Яшчэ Крюквотерс. А, дык гэта ж я. Мы зноўку сябе знайшлі. Life Support. І Life Support. Карацей. Тут мы знайшлі лічбачку, гэта добра. А цяпер давайте паспрабуем яшчэ раз павярнуцца ў Life Support, яшчэ раз паспрабаваць знайсці тых выжыўшых. Дзе яны там схаваліся, незразумела. Таму што мы там аббегалі ўсё. Магчыма, яны таксама гэткім жа чынам памерлі, таму мы зараз вось прыйдзем у Life Support, і там на гэтым самым зноўку скрымер, там на гэткім жа кампухтары таксама праклацаем, дазнаемся іх статус. Нам працягваюць прапаноўваць знайсці халера. Яшчэ аднаго кашмара закашмарылі. Яны тут, бачце, даволі часта сустракаюцца. Скатынякі гэткія. Дарэчы, у нас сабралося шмат гранатак. Давайте гэтыя вось рэшткі таксама перапрацоўваць. Ну, неяк не шмат з іх смакаты. Давайте не будем перапрацоўваць. Давайте лепш пахілімся.
Так, ліфт, лайф суппорт. Гэта будзе найхутчэй. Там, здаецца, вось менавіта на выхадзе ёсць будка вартавога з гэткім вось кампухтарам, дзе можна адсочваць, дзе хто знаходзіцца. Скраймер. Все полутано. І вось ён лайф суппорт. Гэта было лобби. А вось ён лайф суппорт. Дзень добры. Вось мы зноўку тутака. І вось у нас кампухтар. Давайте паглядзім. Вось лайф суппорт. З мясцовых, здаецца, нікога жывога не засталося. Тут все памерлыя. Гэтая у нас дзесьці схавалася скатыняка. О, лайф суппорт. Нормал. Екатерина Мусаев. Вось у той бок. Ой, там у нас небяспечны халера. А, слухайте, мы его ваншотнули. Такі небяспечны, што мы его ваншотнули. Гэтую халеру зноўку разламалі. А дзе ягоныя рэшткі? Во, дзякую. А, гэта там, дзе... О! Дзякую. Гэта нейкі новы нябожчык. Яны зараз знаходзяцца ў тым месцы, дзе мы забілі гэтага самага дахла. Ля, як я прабег па стелсу. Мінус тэрмальная скатыняка. Дзень добры. Glad you got the lifts working. Next stop, the Arboretum, huh? Or the shuttle bay? Шаттл бэй, вядома. Heard you took down Dahl. Мы нарэшце знайшлі іх. Beer. A case of beer. If we are trapped here, we will take them with us. І танкі. Ну вось, ты прасіла, я яго забіў. З ёй нават паразмаўляць нельга.
Так, ну мы, що найменш, знайшлі гэтых жэўжыкаў. Цяпер іх, хутчэй за ўсё, можна вывесці на шаттл-бэй, таму што вось гэты шаттл, на якім прыляцеў дах, ім дакладна можна Is it скарыстацца, over? каб Are there any выратавацца. more? Але гэта ўжо будзе гісторыя для наступнага стрыму якога-небудзь. Так. Ого! Сёння ў нас чамусьці да халеры людзей стрыміць. Давайте да беляшыка заляцім. Таму што Death Stranding гэта тая гульня, у якую я аднойчы укачуся. Ну, чыловы адпачыначак на выхадных у нас атрымаўся файненькі, мне спадабалася. А заўтра у нас панядзелак, заўтра мы будзем працягваць маляваць гікафію. То бок мы будзем працягваць працаваць. Всё, паляцелі. Дзякую за гэтыя выхадныя, атрымалася дужа прыемна. Іу. Яны таксама кідаюцца гранатамі. Вітанкі. О май гад, дзякуй вялікі за рэйд. Я уже немного стомилась, мы тут покутаем немного. Калавы не ведаю, магчыма. Вон яны, блин. Насамрэч, мне падаецца, я ведаю тактыку супраць іх. Гэта проста бегчы за ім. Калі вось ён вось так вось іх ресае, то закідваць іх гранатамі і адразу ж яго